Максим Танк, «Роднае слова». З легендаў і казак былых пакаленняў, з калосся цяжкога жытоў і пшаніц, з сузор'яў і сонечных цёплых праменняў, з грымучага ззяння бурлівых крыніц, з птушынага шчэбету, шуму дубровы, і з гора, і з радасці, і з усяго таго, што лягло не заўсёды ў аснову святыні народа, бяссмерця яго. Ты выткана дзіўная родная мова. Няма на зямлі таго шчасця і гора, якога б ты нам перадаць не магла. Няма такіх нетраў глыбокага мора і гор, праз якія б ты не правяла мяне на радзіму, туды, дзе сягоння стаіць акрываўлены вораг з пятлёй над спаленай хатай, над родным загонам, над будучыняй і над песняй маёй, над тым, што было і што век будзе вольным. Народ пранясе цябе, родная мова, святлом незгасальным у сэрцы сваім, праз цемру і годы змаганняў суровых. Калі ж ападзе і развеецца дым, і нівы васкросшыя закаласяцца, і зноў прашуміш ты вясновым дажджом, і зноў зазвініш ты ў кожнай у хаце, цымбалам дасі іх сярэбраны гром, і вусны расквеціш усмешкай дзіцяці.